Уладзімір Караткевіч. «Дзяўчына пад дажджом». Над лесам, над садам дзікім дожджык забалбатаў, і ўспыхнулі раптам гваздзікі ў нетрах абмытых траў. Цёплыя кроплі скачуць па залацістай лазе. Дожджык, царэўна плача, сонца ў кожнай слязе. З нізкай цёплай адрыны, учуўшы ласкавы капёж, у лёгкай сукенцы дзяўчына выбегла проста пад дождж. Кроплі яе цалавалі, палка, пяшчотна, да слёз, вусны дзяўчыны хапалі срэбра з ясных нябёс. Дожджык зрабіў сваё цуда. Ён абляпіў, як мог, плечы, маленькія грудзі, гнуткія лініі ног. Бэзам садоў павявала, вечна хацелася жыць. Дзяўчына ад шчасця спявала. Стронцый быў у дажджы.